Пока мы молчим, все молчим. Прывітанне, паважаныя даражэнькія родненькія, сонечныя, але, на жаль, яшчэ пакуль зімовы дзень. Мы ў сталіцы нашай Беларусі, ў Мінску, на знакамітай Маякоўцы, дзе ўжо праз некалькі хвілін пачнецца таварыскі матч паміж камандамі Тарпеда Белажодзіна і Іслач-Мінскі раён. Команда Торпеда уже пайшла ў падтрыбуннае памяшканне, ну а Іслач праводзіць апошнія падрыхтаванні, апошнія практыкаванні да пачатку гульні. Ну што ж, чарговы спарринг нашай тарпедаўскай каманды. Нас чакае навогул два спаррингі. Сёння па дамове галоўных трэнераў адбудзецца два матчы з двумя складамі. Ось я бачу, ось ужо нашы чорна-белыя сябры, наша чорна-белая сям'я выходзіць на футбольны газон. Крыху пазней, калі гульня пачнецца, я вам распавядаю пра склады, у якіх сёння выступаюць каманды. Ёсць пэўныя змяненні. Ну, аб усім па парадку. Ну, дарэчы, давайте пачнём з віншаванняў. Сёння міжнародны дзень роднай мовы, 21 лютага, таму шчыра ўсіх віншую. Ну і па традыцыі нашу трансляцыю мы праводзім на роднай мове. Ну, як я шуткую, зарплату нам плацяць беларускімі грашыма, таму і размаўляем мы па-беларуску. Для мяне гэта не першая спроба, таму, але, на жаль, практыкі ў разгаворнай беларускай мове не шмат, і таму адразу прашу прабачэння за пэўныя памылкі, якія, на жаль, будуць у мяне у нашай з вами трансляцыі. Ось. Итак, Торпеда Белаз сёння выступае ўжо па гэтай міжсезонцы фанбет, міжсезонцы ў традыцыйнай паласатай чорна-белай фанбетаўскай форме. Ну, а футболісты Іслачы таксама ў сваёй традыцыйнай сіняй форме. Ну, прямо перед нами я бачу так, пакуль яшчэ адзінокага заўзятара Торпеда з шалікам Торпеда, які трымае свой шалік над сабой, вітае каманду сваю. Ну, а потом мы з вами пачуем і, скажем так, хто ж там будзе у нас со складамі вызначимся. Итак, першая гульня пачынаецца у нас, а ось уже команда выходит на футбольны газон. Ну, а сёння галоўным арбітрам нашага сённяшняга матча, ну, для мяне вельмі добра знаёмая, Вольга Блоцкая з Маладзечна. Менавіта яна ўзначальвае судзейскую брыгаду, якая будзе сёння абслугоўваць гэты матч. Итак, форму команд я уже представил, таму сёння вось мы с вами будем назирать ва ўмовах знакамітай Маякоўкі за гэтай гульнёй. Ну, скажу так, як по мне, не вельмі поле такое для нас фартовое, можно сказать. Памятаю, что мы
суперкубок 17 года менавіта тут прайгралі. Вось. І таксама не один раз проигрывали, на жаль. Ось і родная мова, наконец. Трансляція, пробачте, я вітаю свайго старэйшага сябра Сергея Владимировича Боровскага. О, Сергея Владимировича, Сергея Владимировича, шчырае прывітанне. Итак, разбираем капитаны, на якіх паловах поля пачнуць на сённяшні матч. Ну и Ольга Блоцкая дае последние установки капитанам команд. Ось, таму і з Іслача, і з футбольным клубам Мінск, ну, асабіста ў мяне, мабыць, значна больш такіх негатыўных вынікаў матчу на гэтым стадыёне, на жаль. Ось, ну, будем спадзявацца, што сёння гульня адбудзецца па іншаму сцэнарыю, ну, сцэнарыю станоўчаму для чорна-белай каманды. Итак, давайте знакомиться с складами гуляющих сегодня команд. Итак, наши Торпедо Белаз, как я сказал, традиционно черно-белой форме. Ось голкипер под 35 номером Сергей Игнатович. 3 центральных оборонцы. У центре капитан команды Кирилл Премудров, слева от его Матвей Михайрин, справа Владислав Кролик. Так, даволі нечакана, мабыць, для большасці заўзятараў футбола убачыць на гэтай месцы Владислава Кролика. Мы ведаем яго як паўабаронцу. Ну, гульня пачалася. Дык вось пра Владислава. На жаль, за хвароб, нечаканых хвароб, вось гэты матч прапускае Евген Чыгавец. И таксама пропуская матч, таксама и Михаил Ладуцька. Ось. А ось мы бачим уже первое порушение правил с боку автозаводцев, и штрафные будут выконывать, ну, можно сказать, гаспадары сённяшняга поля, это футбольный клуб Іслач, бо менавіта футбольный клуб Іслач заявляе на вясну, позднюю восень, менавіта гэты стадыён як асноўны стадыён, дзе прымаюць домашнія гульнях каманда. Итак, стандарт. Чым ён завершыўся? Нічым. Нічым не завершыўся, жодзінцы аказаліся больш майстравіцы ў гэтым эпізодзе, і адварот будзе уводзіць Сергей Игнатович. Итак, 3 центральных оборонца я вам представлю. Так, Владислав Кролик, вось, ну, вымушана, мабыць, у большасці. Ну, паглядзім, як малады гэты гулец справіцца на даволі незвычнай для сябе пазіцыі. Вось, цяпер, што датычыцца цэнтральнай паўабароны. 17 номер Александр Батішев. 2 гульцы, якія дзейнічаюць на флангах. Злева гэта Ненад Перович, 90 номер, і справа гэта Илья Руцкі, 19 номер. Прабачце, яшчэ одна атака гаспадароў. Ось, Перович выбівае мяч, але недалёка. Яго падбіраюць гульцы Іслачы. Навес у штрафную, небяспека. Чым завершится? Завершилось тем, что жодинцы выбивают мяч на полову поля Іслачі. Так вось, справа Руцкі, злева Ненад Перович, так званые латерали. Вышэй Батішева размещаются 2 гульцы, это 30 номер Вадим Побудзе и 72 номер Максим Будько. И уже пара нападающих. Поза гульнёй зафіксавалі арбіт, так, было поза гульнёй у Александра Француза. Дык вось пара нападаючых. Это 29 номер Стивен Альфред и 27 номер Александр Французов. Галоўны тренер команды Торпедо Белаз Дмитрий Лінцевич. Вось. Так, по номерам я ведаю гульцоў, але, прабачце, без імён, таму называць гульцоў Іслачы не буду, бо
скажем так, боюсь помылиться, когось назвать не тым именем. Так. Вельмі актыўна пачалі гэтую гульню футболісты Іслычы. Альфред цудоўна выйшлі у атаку, Пабудзей запускае Руцкага на правому флангу, Илья навес. Атака жодзінцаў працягваецца другім тэмпам. Михайлін. І мяч не пакідае пакуль межы поля. Мяч у гульні. А вось гэта ўжо адварот. Ну, на мой погляд, быў кутавы. Кутавы. Так, Вольга Блоцкая разабралася ў гэтай сітуацыі. І першы кутавы для ворот Клімовіча. Яго будзе выконваць Ненад Перавіч. Давайте поназираем. На жаль, нічым небяспечным для Іслыча гэты стандарт не завяршыўся. І Клімовіч будзе ўводзіць шматвопытны галкіпер Іслыча. Ну, сёння, скажем так, такое рандеву двух галкіпераў, якія даволі шмат гульню правялі за нацыянальную зборную. Клімовіч і Ігнатовіч. Ось, а тут па-за гульнёй было становішча зафіксавана у нападаючых Іслычы. Ну, до пачатку, скажем так, сезону новага у жодзінцаў засталося 2 тыдні. Ось о планах наших торпедовцаў, прабачце, небяспека. Ігнатовіч выходзіць і упэўнена забірае мяч, аддае яго Михайліну. Так, небяспечна. 4-й нумар Іслыча, это Алалейли. Ішоў атаку. Альфред, так, Пабудзей закидывае на французаў. Французаў один насам і па-за гульнёй. Мяч трапіў у брамку, але было раней зафіксавана становішча па-за гульнёй. Ну, даволі добры знак, што Александр давёў гэту камбінацыю да лагічнага завяршэння. Так, да. Прабачце, небяспечны момант, і зноў Ігнатовіч выходзіць. Так, дарэчы, хочется асабісты передаць прывітанне ўсім заўзятарам футбола. Асабістае прывітанне Ване Сеўкову і выздараўленне. Наш, так, да, капітан каманды Дубля атрымаў, на жаль, пашкоджанне і, скажем, прапусціць пачатак гэтага сезона. Таму прывітанне, Ваня, здароўя, здароўя, яшчэ раз здароўя. Атака Іслычы. Навес у штрафную пляцоўку. Навешаў 7-й нумар, гэта быў Ютчыц, так, да, з правага фланга, і Дайябу, 18-й нумар, біў галавой, але мяч размінуўся з брамкай жодзінскай каманды. Дарэчы, заўтра нашы дублёры под кіраўніцтвам Дениса Кароліка адправяцца, ну, невялікую, недалёкую паездку ў Магілёў, дзе сустрэнуцца сваімі візаві з Днепр-Магілёў-2, сустрэнуцца, так, у манежы магілёўскім. Жодзінцы, дарэчы, дубль правёў на гэтым тыдні, можна сказаць, на выхадных днях яны гулялі ў Гродна з Немнам, прайгралі 3-2, а ў сераду
на сваім полі. Прабачце, Альфред выходзіць сам-насам. Ай, што гэта такое? Вось небяспека. Альфред не здолеў распарадзіцца мячом, так, да. Макаренко выбіў яго мяч, але потым я ўжо лічыў, што Іслач давядзе, скажем, гэты момант ліквідуе цалкам, але мяч пакінуў межы поля, яшчэ адзін кутавы ўжо з правага фланга і зноў будзе падаваць Ненад Перавіч. Так вось, 9-0 у сераду на сваім домашнім газоне дубль перайграў мазырскую Славію. Быў відавочцам гэтага матча, скажу, што, скажем так, прыемна ўразіла наша каманда. Не будзем рабіць далёкіх вынікаў, бо паглядзім, як пачнецца гэты сезон. І, безумоўна, будзем сачыць за нашымі дублёрамі. А ў нас тым часам гульня працягваецца. 10 хвілін прайшло з пачатку першага тайма, 0-0. Уже былі небяспечныя моманты, як у жодзінцаў, так і у Іслачы. Аут у выкананні Перавіча. Даволі актыўна себе паводзяць галоўныя трэнеры каманд, і Дмітрий Лінцевич і Дмітрий Камароўскі. Бачите, два Дмитрия. Атака Іслача левым флангом. Заблокировал удар Даябу Руцкі і кутавы. Да, цікавае прозвішча у легіянера Іслачы. Я вымаўляў не такія складаныя прозвішчы, таму мне і вельмі складана. Не разабраліся гаспадары поля з гэтым стандартам, мяч пакінуў межы поля. Порушение правил с боку Іслача. Что дотычется ближайших планов команды «Торпедо Белаз». Вот сегодня 2 матча за Іслачу. И после, пробачьте, по всей своей штрафной пляцоўцы гуляе упэўнены Ігнатович, як сапраўдны гаспадар. Так вось, ужо ў панядзелак жодзінцы адправяцца на невялічкі заключны, можна сказаць, збор у Магілёў. А ў суботу, праз тыдзень, адбудзецца апошні, скажем так, спарынг гэтага міжсезоння. «Торпедо Белаз» у сталіцы будзе гуляць з мазырскай Славіяй. Вельмі цікава, чакаем гэтага матча, вельмі. Прабачце, атака Іслача хуткая. І яшчэ адзін кутавы. Прастрэльваў свірэпа, але мяч трапіў у Міхайрына і пакінуў межы поля. Так вось, у наступную суботу, у апошні дзень зімы, спадзяёмся, што пацяплее у нас з вами ў Беларусі. Так вось, 28 лютага нас чакае спарынг «Торпедо Белаз» Жодзіна, Славія Мазыр. Кутавы падаюць гульцы Іслачы, навес на бліжэйшую, і тут Ігнатович выходзіць і забірае мяч у рукі. Сутыкненне адбылося з абаронцам Іслачы, і Ігнатовичу патрэбна дапамога. Ці што? Ці сам здолее Сергей устаць і працягнуць гульню? Так, сам устае і будзе працягваць гульню.
Так ось, спаринг 28 лютого, як я сказав, а вже праз 2 тижні 7 сакавіка о 14 годині на стадіоні «Динамо Юні» «Торпеда Белаз» проведе перший кубковий чвертьфінальний матч супроть команди «Батэ». Не, допомога все ж таки потрібна Ігнатовичу. Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Доктор на всіх порах глядить. Так ось, ну, скажем так, 7 сакавіка стадіон «Динамо Юні». Ну, на жаль, жодзінська синтетика, наше поле со штучним покриттям за свого, ну, скажем так, становища уже пройшло 13 год після. Замена потрібна Ігнатовичу. Замена потрібна Сергею. Да, 15 хвилин усього пройшло, і ось заміна Сергія Ігнатовича. І я бачу, гульню уступить Макар Масленников, наш молодий голкіпер, який недавно підписав 3-годовий контракт з клубом. Ну ось, такое, скажем так, бойове хрещення юного голкіпера. Здавалось, ничем не таким эпизод маломальский, так, да, кульгая. Да. Пожадаем здоров'я і будем чекать вынікаў медицинского огляду, что здарилося з Сергеем. Ну, пакуль гульцы ўсе чакаюць, пакуль Макар Масленников прывядзе сябе, ну, безмоўна, не чакаў ён, што так хутка яму патрэбна будзе ўвайсці ў гульню. І вось Макар Масленников, 99 номер, уступае ў гульню. Итак, Макар уводит мяч в гульню. Ну и завершу еще раз свою думку. Итак, первая официальная гульня «Торпеда Белаз» отбудется 7 сакавіка. «Торпеда Белаз» будет гулять у чвертьфінальному матчі Кубку. У першому матчі буде гулять на стадіоні «Динамо Юні» з БТ. А 14 сакавіка, праз тиждень, нас буде чекати матч у адказ, бо чвертьфінальні матчі на гэтай стадыі, чвертьфінальнай, паўфінальнай стадыях, гэта складаюцца з 2 матчаў. Ну, дзе будуць прымаць барысаўчане нас, таксама яшчэ пакуль невядома. Мяч пакінуў межы поля, бо жодзінцы так убачылі, што Владимиру Хвашынскому патрэбна была дапамога, але Володя не пакінуў межы поля, все, здолее працягваць гульню, і аут. Ючыц будзе ўводзіць мяч у аут з аута і аддае так фэрплей правілаў дзеяння. А ось тут не зафіксавалі становішча па-за гульнёй. Так, да. Асістэнт рэферы чакаў, чым завяршыцца эпізод, і калі мяч ужо дакрануўся, то есть з мячом сустрэўся Александр Французаў, было зафіксавана становішча па-за гульнёй.
Ючиц. Прострел. Это был Кролик, так? Так. Владислав Кролик выбил мяч з своей штрафной пляцоўкі. Менавіта ён гуляе под 18 номером. Добра згулялі ў один дотык, вывели мяч на чужую палову поля, але ў апошні момант абаронца Іслычы Скробатаў забраў мяч. Выйшаў пераможцам з гэтай мікрадуэлі. Перович назад Масленникову, и Масленников спокойно выбивая мяч на чужую полову поля. Атака справа Іслычы, прострел в штрафную пляцоўку, Перович переводит мяч, выносит мяч за межи поля, кутовый. Восемнадцатый номер Іслычы Даябу будет выконваць гэты стандарт. Прасачым летнюю все гульцы ў штрафной пляцоўцы Торпеда Белаз. Навес на дальнюю. Так, и это уже был 4-й номер. Олалеі зноў сустрэўся з мячом. Это уже не первый раз, але мяч, скажем, дакрануўся до головы и покинул межи поля. Акцентированного удара не адбылося. Безумоўна, нас цікавіць усіх заўзятараў Торпеда цікавіць, што з Сергеем Ігнатовичам. Паспрабуем у перапынку даведацца самыя такія экспрэс-вынікі. І, безумоўна, пазычым яму здароўя. Іслыч розпочинає атаку. Перович на Михайліна і Масленников. Упевнено в центр. Французов зустрівся з м'ячом одразу. Перехопило Іслыч мяч. А ось уже і у Жодинцеву. Не, знову Іслыч. Так. Серія помилок. Ну, наколькі я бачу, схемы даволі падобныя. У 3 цэнтральныя абаронцы выступае Жодзіна і Іслыч. Так, ну и схема, так, совсем похожа. 3-5-2. Подказывая мне маэстро. Дякую. Скажем так. Ось. Лесь не помылились. Гульцы Іслычы. Это Тихомиров, капитан команды у Іслычы. 13 номер. Сустрелся с мячом. Ну а у нас я поляжу, что у нас с часом. Так, 23 хвилина. Ну, я лічу, что будет додадено хвилины 2 пакуль. Ось, скажем так, отбывалась замена голкипера у Торпеда Белаз. Тихомиров закид. Перович с мячом. Імкнуться прессинговать, так. И ось Альфред попрессинговал Батищу, Альфред с мячом.
Тихомиров выбивая мяч. Батищев. На Будько. Будько праз оборонцу гуляе. Руцкий справа. И мяч покинул между стадионом, можно сказать. Нет, так, цікаво. А чим мячами користаються? Іслачі ці Торпеда Білаз. Гэта цікаво гаспадаровы Іслачы. Мабыць, таму цікаво, хто пойдзе за гэтым мячом, бо вельмі далёка паляцеў мяч. І яшчэ адзін мяч пакінуў. Нет, гэты не пакінуў, гэта тут побач. Ну, так, можно кому-то подаруночек будет. Калі кто-нибудь из юнаков полядзім. Так. Итак, Іслач аут. Ну, ось уже хвилин, мабуть, 10 після того, як ось адбылася замена галкіперу Торпеда, ну, скажем так, небяспечных моментаў нема. Ні ў адной каманды. Вось спачатку гульні некалькі вострых моментаў узнікла, а цяпер вось, скажем, Хвашчынскі закід наперад і апярэдзіў Кірыла Премудрага. Да, дорогенькие наши глядачи, можете задавать питання. Сергей Владимирович, я думаю, на все ваши питання откажет сегодня. Тому, коли ласка, ставьте подобайки, пишите у чат, что вас зацікавило за предсезонку, на конт наших планов на сезон. Я думаю, что Сергей Владимирович на что сможет, на то вам даст отказ. А коли не откажу, то подкажу. Так, безумовно. Адваротная сувязь обов'язково повинна бути. Михайлін з м'ячом. Закид на Перовича. Перович сустрічається з м'ячом, але не, як слід не здолів його відпрацювати. Михайлін знову. Будько. Сергей Владимирович, расскажите, коли ласка, коли зустріча з завзятами планується? Сустрэча з заўзятарамі плануецца ў пачатку сакавіка. Гэта залежыць, скажем так, не толькі ад нас, і калі толькі мы аб гэтым даведаемся, мы адразу у сваім тэлеграм-канале і на сайце мы аб гэтым аб'явім. Плануецца вечарам, таму, безумоўна, скажем так, у Жодзіна, безумоўна, і вечарам, дзесьці перад пачаткам першай кубкавай гульні, пачатак сакавіка, ну так што сачыце за інфармацыяй. Пакуль у нас ёсць, скажем так, пэўныя моманты, якія мы яшчэ не вызначыліся, таму мы не можам назваць менавіта дакладную дату гэтага сустрэчы. Але што сустрэча адбудзецца, гэта факт. Ну і будем мы, мабыць, яшчэ з вами тыя, хто не здолеюць трапіць на гэту сустрэчу па пэўным абставінам, праца, знаходжанне за межамі Жодзіна, здолеюць раней задаць свае пытанні ў тэлеграм-канале. На большасць з іх мы з вами паспрабуем атрымаць адказы ад галоўнага трэнера, спартыўнага дырэктара, дырэктара клуба і гульцоў каманды. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, які момант. Тут спачатку на газоне аказаўся гулец Іслача, а потым Александр Батищев зацепіўся з галоўным арбітрам, з Ольгай Блоцкай і менавіта трапілі на футбольны газон. Так, гульня працягваецца. Сергей Владимирович, вам подякували за белорусскую мову. Калі ласка, ну, традыцыйна магу адзначыць, дзякуй за гульню. Да, так само хотел бы отказать на питание на конт абонементов. У нас шмат в чате задают это питание. В этом году будет цікавоська акция. Давайте полезем за эпизодом. Потом откажу. Все, быцем бы успокоились. Цікавоська акция с нашим титульным, не титульным, пробачьте, партнером FanBet.
Таму трэба крыху часу для того, каб падрыхтаваць абанементы, але я хацеў бы так вот праанансировать вам, что будет вельмі цікава. Першыя 100 уладальнікаў абанементаў атрымаюць прызы ад нашего партнёра. Все будет стильно, прыгожа, незвычайна, мне здаецца нават. Такія абанементы мы еще не рабілі, таму крыху цярпення, пачакайце, як только будут даты, будет все нам вядома, мы адразу об этом вам напишем в телеграм-канале і іншых соцсетках. Ну ось, бачите, самые найбольш вострыя пытанні, якія былі, гэта пытанні наконт сустрэчы з заўзятарамі і абанементы. Так, безумоўна. Ну, а мы працягваем нашу трансляцыю. 30 хвілін згулялі каманды ў першым тайме, 0-0. Гульня супакоілася. Давно мы не бачылі, скажем так, у дзеянні галкіпераў каманд, а надвор'е хоць і сонечнае, але зімовае. Будем спадзявацца, што яны у добрым стане знаходзяцца. Какой счет? Лик на табло зараз 0-0, пакуль што без забітых. Так, ну будем, да, безумоўна, табло нет, таму будем казаць больш, я буду казаць больш часта пра лік на табло. Да. Якая хвіліна, падкажыце? Ідзе 31 хвіліна, 0-0. І аут ля штрафной пляцоўкі Іслачы, мяч у гульню уводзіць Ненад Перавіч. Дастаткова цікавы легіянер, згадзіцеся, Сергей Владимирович, заўсёды з усмешкай, заўсёды станоўчы вайб у чалавека. Пазітыў, на пазітыве, так? Ну, Кролік у барацьбе з Хвашчынскім. Ненад Перавіч даволі дастаткова так упэўнена ўжо валодает рускай мовай. Ён чытает кнігі на рускай мове, слухает песни. Записали невялікае видео с нашим сербским легионером. Он рассказал, какие песни слухает, так что, думаю, в ближайший час выкладем. Вот, тому коммуникация и адаптация в команде сербского оборонца проходит довольно добро. Думаю, в этом сезоне он повинен уже полностью раскрыть свой потенциал, який не получилось не атрымалася, да, праз травму раскрыть у мінулым сезоне. І заявіў сябе ў поўны голас, так? А вось мог быць небяспечны момант, але Макар Масленнікаў упэўнена выйшаў, забраў мяч у рукі. Яшчэ раз нагадаю, гульню пачаў Сергей Ігнатович, але на 15-й хвіліне атрымаў пашкоджанне па медыцынскім паказчыкам. Ён пакінуў межы поля, у перапынку паспрабуем даведацца, што з ім. Вось, атака жодзінцаў. Будзько быў з мячом на Міхайрына. Ну, вось уже тыя, хто сочыць пастаянна за нашымі трансляцыямі, уже, мабыць, уже пазнаёміліся больш дасканала з навічкамі французаў. Аут у выкананні Іслачы. Вось, таму, калі я менавіта сам асабіста першую трансляцыю праводзіў з Магілёва, так, ну, а цяпер ужо упэўнена таго ж Матвея Міхайрына вельмі цудоўна бачна, і яго 15 нумар, і яго, скажем так, па твару можна лёгка пазнаць. Нават пазнаць не толькі па твару, але па дзеянням. І па абароткі яго. Так. Да. Такі момант небяспечны. А вось небяспечны, але Міхайрын так абагнаў. Заўзятары это Будзько у нас в чате. Всем так само прывітанне передаем. Кажут, что заўзеюць за Скроботова. Так. Их амбассадор. Номер 3, да? Номер 3, да. Скроботов 3 номер, да. Кажут, не хапала Капяшэ основный брамник на травму сел. Это у нас про Сергея Петровича. Это уже наши, так, да. Перович, Будзько. Так, что тут трапили. А тут, скажем так, Ючик, да. Не жадаючы гэтага, але трапіла ў твар. Перович. Да, Сергей Владимирович сказал, что у перапынку паспрабую даведацца пра стан Сергея Игнатовича. Думаю, другой полове расскажет вам, что какая там информация есть у нас. Даведаемся, паспробуем. Так.
І всі, хто долучився, да, всіх ще раз віншуємо з Днем родної мови. Сьогодні у нас, як і звичайно, на білоруській. Жодінцу атаці, Будько, на Перович. На Михайлін назад. Капітан Кирил Премудров знову підключає Михайліна. І тут ні криху недокладний пас. Ось. А це закид. Отбились жодинцы, але атака протягивается Ислыча другим темпом. Хвощинский, забирают у Хвощинского мяч. Жодинцы назад. Михайлін знов. Ну, мне особисто здається, что наш левый фланг больше активно дейнічає, чем правый. Михайлін, Перович, и сюда ж, скажем так, больше подключается до левого фланга Будько. А ось Руцкий спробує запустить Альфреда. Добре, Альфред. Опа, да. Не, так, ледь не поскользнувся наш африканский легионер, але не перший сезон проводить у Беларуси, там уже з нашей зимой доволі добре знайомі. Ну, тыя, хто не з самага пачатку ў Сочі, так, ось Михайлін не даў магчымасці Хвашчынскаму абысці сябе. Хочу адзначыць, што першыя 10, мабыць, так 7-8 хвілін былі даволі актыўнымі, былі небяспечныя моманты, а потым гульня выраўнялася і за асноўным праходзіць паміж штрафнымі пляцоўкамі. Асноўныя дзеянні разгортваюцца. Да, сегодня нас чекает 2 гульни. Это первые. 2 складами сегодня наша команда будет гулять. Поглядим, кто у другим матче из наших молодых футболистов с другой команды проявит себя. Ведаю, что в заявку трапил Фомин Александр, наш выхованец, и Наливайка. Подкажете, Сергей Владимирович, как имя не запомнится? Владислав Калиников? Владислав, наколькі так, я сейчас гляну свои все. Можете рассказать, откуда до нас пришел этот гулец? Так. Только в этом году трапил. Так, ён уже провел першую свою гульню за дубль, и менавіта, як і абяцаў, калі подписываю контракт, он сказал, что я заб'ю 8 у першай сваёй гульні за нашу команду, менавіта ён забіў. Да, так, молодежную команду, безумоўна. Наливайка Владислав, да, Фомин Александр и яшчэ Павел Безруков. Вось гэта юныя гульцы, ну, якія выступаюць у асноўным за другі склад Торпеда Белаз, сёння здолеюць выйсці на поле. Это з тых, да, и Арсений Станулі. Это вось тыя, хто, скажем, гуляў у сераду супраць Мазырскай Славе другого склада. Ось. А тут у нас с вами знов центр поля. Кирилл Премудров на Французова. Французов выиграл борьбу на другим поверсе. Жодинцы с мячом. Вадим Побудей. Да, вот вы только сказали про левый фланг, а мне здаецца, что правый фланг так само не отстае. Зараз атаки праз его спробуют развивать. Быццам пачулі нас футболисты. Ну, не так. 38-я хвилина, нагадаю, 0-0, 38-я хвилина першого сьогоднішнього матча Торпеда Белаз Іслач. Ну, доволі колькі, ось, ай-яй-яй, цудовний, добрий пас Вадима Побудея на Александра Французова, але оборонцы Іслачі здолелі выйсці пераможцам, але мяч пакінуў межы поля. Французов хутка забірае мяч, але оставляе яго Ілье Руцкаму. Ілья Руцкі будзе выконваць аут. Даволі далёк Ілья Руцкі выкінуў мяч з аута. Ну, мы памятаем, ну, скажем так, заўзятары са стажам памятаюць вельмі далёкія ауты ў выкананні не толькі Бутарэвіча, але і Владимира Щерба.
Так, а тут поза гульнёй, так. Ось. Так ось, 39-я хвилина, ще раз 0-0. Да. Ну, небагатый на моменты перший тайм. Сергей Владимирович уже казал, хто не чув, Євген Черевец сьогоднішню гульню пропускає праз хворобу. На жаль, не шансує нашому оборонцу. Тільки відновився після пошкодження, як хвороба. Пожадаємо йому, звісно, моцного здоров'я і чекаємо його. У складзе, так, безумоўна. Будем спадзявацца, што гэта захворванне несур'ёзна і ўжо, скажем так, на наступным тыдні ён прыступіць не толькі да трэніровак, але і здолее дапамагчы сваёй камандзе ў апошнім спарынгу. Яшчэ раз нагадаю, 28 лютага Торпеда Белас, Славія Мазыр. Гэты матч адбудзецца ў Мінску. Ну, пранансіруем яго перад гульнёй за дзень-два. Каб было ўсім зразумела. Альфред? Не. Папярэдні, наколькі чуў матч, таксама тут можа прайсці. Ну, ось, можа і на гэтым полі на Маякоўцы, так? Але дакладна, да, все напішу. Таму што ёсць пэўныя, могуць адбыцца пэўныя змяненні, таму ўсё мы вас праінфарміруем. Да, не атрымоўваецца ні адной з каманд падысці да... А ось перахоп мяча і можа быць небяспека. І першы удар. Добрый удар, моцны. Прабачце, яшчэ можа быць адзін удар і мяч пакідае межы поля ад Кірыла Прымудрага кутавы. А вось 25-й нумар. Гэта Макаренко біў, так, да, і Макар Масленнікаў здолеў адбіць гэты мяч. Складаная траекторія была для Макара Масленнікава, але стал на шляху удара, адбіў кутавы. Паназіраем, чым закончыцца гэты стандарт у выкананні Іслачы. Неупэўнена выходит Макар Масленніков на мяч, на жаль. І так, лік адкрыты. Гэта 7-й нумар Ючыц, так. Менавіта ад яго ён пераправіў мяч у вароты. 42-я хвіліна стала выніковай для Іслачы. 42-я хвіліна. На жаль, Іслач павяла ў ліку, а прывёў стандарт кутавы. Да, 0-1. Ну што ж, будзем назіраць далей. Не атрымалася ўпэўнена выйсці на мяч. Скокнула ён на дальні бок, дзе ўжо Ючыц. Так, замкнуў. Задаюць нам пытанне, Сергей Владимирович, дзе будзем гуляць хатнія гульні? Снегу вельмі шмат. Снегу вельмі шмат. І, безумоўна, гэта пытанне, якое трывожыць не толькі заўзятараў футболу, безумоўна, яно трывожыць і кіраўніцтва клуба, і нашых, скажем, спонсораў, так, і гульцоў. Безумоўна, все хочуць гуляць дома, безумоўна, на цудоўным зялёным газоне. Будзем назіраць, як будзе разгортвацца падзеі далей. Мабыць, зразумела, што першы тур ЗМЛ Віцебска наш стадыён Торпеда не прыме. Гэта зразумела, бо ўжо засталося, скажем так, менш месяца, па-за гульнёй, дарэчы, становішча ў гэтым эпізодзе, менш месяца да першага тура, і зразумела, што той, скажем, слой снега, там, да, сантиметров 30-40 снежны пакроў на стадыёне Торпеда, і нават не выручыць нас і ўключэнне падагрэва, якое ёсць, якім валодае стадыён Торпеда. Так што гэта пакуль з'яўляецца галаўной боллю кіраўніцтва клуба, где мы будем гулять першы тур. Ну, хочется спадзявацца, дарэчы, што хоць к трэцяму туру гульне з мінскім Дынамо, якая адбудзецца з 10 до 12 красавіка, мы даведаемся. Вось яшчэ адны небяспечны момант. Да, выбивают мяч, первый час. Первый час бились жодинцы французов. Да, Солнце, так. Французы ўрабіў сабе рукой козырок, так, каб убачыць мяч, але
Ну, до речі, торпедовці гуляють, безумовно, у минулогодній формі і доволі так цікаво. Оборонця сьогодні у нас Михайрин 15 номер, який гуляє з Чешотце Максима Скала. Так, да. А ось, скажем, оборонца наш, Нечаев, 27 номер, Олександр Французов нападаючий, да, основно нападаючий команди. Тому вельми так цікаво глядеть за прозвищами. Прострел у штрафну пляцовку, ось тут Макар Масленников вийшов і забрав м'яч у руки. Ну, нагадаю, що на минулому тижні Макар Масленников подписал 3-годовый контракт с нашим клубом. Это гулец юниорской сборной. Гулец 2007 года. Вот перевели мяч снова на левый фланг. Тут, ну, я больше за левый фланг активничаю. И закид на Будько. Будько Позмагался. выиграл борьбу у 5-го номера. Прострел у штрафной. Альфред у штрафной. Треба, значить, і рост великий нашего молодого Брамника. Да, безумовно. Брамник, ну, скажем, фактурный Брамник, можно так сказать. Лік 0-0. Питаю. Нет, нагадаю, не. 0-1 0-1, так, 45-я хвилина. На моїм, скажем так, годиннику 45-я хвилина, 0-1. Торпеда Білас програє. На 42-й хвилині Ючиц відкрив лік у гэтым матчі зноў па-за гульнёй. До речі, вельмі так шмат ужо разоў гульцы Іслычы апыноўваліся ў становішчы па-за гульнёй. Да. Будем назирать далей. Так. Макар проигрывает, сам выигрывает. Так, Побудей. И ось уже кролик на Руцкага, правый фланг. Руцкий вышел переможцем, але откинул мяч назад. И Масленнику добре выбивая Макар. Упевнено на керунку наших нападающих. Будько. Альфред. Будько на... Не. Би отдавав Будько пас на... Перовича, але 7-й номер, да, Ючиц перехапіў гэты мяч і аут у выкананні Іслычы. Вельмі ўпарта разгортваюцца ўсе матчы з гэтай камандай, з Іслычу, так. Я не памятаю ніводнага матча, дзе адна з каманд упэўнена перамагала, скажем так, на класе, як кажуць, так. Усе матчы ад ножа. Наши команды, так и Іслыч, и Торпеда Білас заўсёды выдаюць такі футбол, дзе, як кажуць на рускай мове, іскры летят. Ось Ючы зноў по свайму правому флангу. І мяч пакінуў межы поля. Да, добра. Зноў такі добра згуляў Михайрин, так не дае тут разгуляцца сваім візаві з Іслычы. И так по-ранейшему так заканчивается первый тайм. 0-1. Мяч на 40-й хвилине у выкананні Ючица. Пакуль адзіны мяч. Побудей справа. Да, утрымлівае мяч, отдает. Руцкому, Руцкий простреливая. Не, гульцы Іслычы перехапілі мяч. А тут уже, скажем, мяч пакінуў межы поля. Ну, бачыце, сёння Вадзім Побудей гуляе, скажем так, крыху незвыклай для сябе пазіцыі, бо звычайна ён гулец флангавы, а сёння ён гуляе больш бліжэй да цэнтра. Ну і, шчыра кажучы, это уже не першая спроба вось змяніць пазіцыю Вадзіму Побудею. Ну, асабіста мне гэта пазіцыя даспадобы Вадзіму Побудею. А як уже Вадзім себе адчувае, мы даведаемся пазней у гэтай новай для сябе пазіцыі. Як Вадзім Побудей, як Кирилл Премудров з'яўляюцца, можна сказаць, старажылымі Торпеда Білас, так. Кирилл Премудров навогул з 2019 года абараняе гонар Торпеда.
Нікіта Жигунов, дякую за підтримку. Пишуть нам в чаті наші завзятори. Так, Перович Проіграли. помилився, да. Ючиц, добрий пас у центр. Хвощинський. Вот виратував Так, да, Макар выратаваў Макар Масленнікаў, гэта быў 27 нумар, гэта быў Кавалевіч. Ён менавіта меў магчымасць вызначыцца. А ось які пас. А каму? Так, французаў не бачыў, што менавіта Ненад Перович уже спыніўся і даваў так на ход. І вось свісток Вольгі Блоцкай, перапынак. Пачнуць футболисты, отпочнем и мы. Я не знаю, как насчет игры, но комментатор уж... Извините, пожалуйста, дорогой. Я приду.
Ну что ж, дороженькие, родненькие, протягиваем мы свою трансляцию с Маяковки, где праз некалькі уже, может быть, лічаных секунд пачнецца другі тайм першага матча Торпеда Белас Іслач. Лік пасля першых 45 хвілін 0-1 на карысць Іслачы, 40-я хвіліна Ючыц. Яго менавіта, скажем так, выніковыя дзеянні стали выніковым для ўсёй каманды. Вось. І так, Ольга Блоцкая, галоўны арбітр сённяшняга матча. Чакаем. Чакаем. Стартовый свисток другого тайма. І засечем наш секундомер. Так. Итак, гульня пачалася, другі тайм пачаўся. Итак, у перапынку у камандзе Торпеда Белас адбылася одна замена. Так, справа, ролю правага цэнтральнага абаронцы выйшаў гуляць под 66-м номером. Прабачце, Сергей Полицевич. Так, безумоўна, зразумела, гэта такі ў мяне старыкоўскі гумар, бо, безумоўна, гэта Владимир Манаев. Менавіта ён заменіў Владислава Кролика, які выступаў да перапынку. Владимир Манаев, 66 номер, ну, а, безумоўна, футболка мінулага сезона, у якой гуляў спартыўны дырэктар Торпеда Белас Сергей Полицевич. Таму можна так будзе шуткаваць крыху, у нас ёсць прычына і повод для гэтага. Ну, а тым часам... Ну и давайте еще раз пробежимся по складу команды Торпеда Белас, бо, безумоўна, прывітанне ўсім і прыхільнікам Іслачы. Буду называть тыя прозвішчы, якія для мяне вядомы. Вось будем і вас інфармировать аб змяненнях у вашым складзе. Но, безумоўна, зразумела, больш працуем для жодзінскіх прыхільнікаў футбола. Итак, голкіпер. Пачаў першы тайм у нас Сергей Ігнатович, але на 15-й хвіліне замест яго выйшаў Макар Масленнікаў. Я вам абяцаў даведацца, наколькі мне паведаміў медыцынскі штаб, нічога сур'ёзнага, дзякуй Богу, у Сергея Ігнатовича немає. Будем спадзявацца, што, скажем так, хуткім часе ён здолее нас радовать своей гульней. Вот оборонцы. Так, 66 номер Владимир Манаев, капитан команды 6 номер Кирилл Премудров и 15 Матвей Михайрын. Это три центральные оборонцы. Далее, ну, так званые англомовные латерали. Итак, справа это Илья Руцкий, 19 номер, и слева Ненат Перович, 90 номер. Пробачьте, вострая атака Іслачы, навес на... И Илья Руцкий здолеў Илья Руцкий добра згуляць головой, не даў магчымасці сопернику сустрэцца як след з мячом у сваёй штрафной пляцоўцы. Итак, пакуль давайте поназираем за гэтым стандартным становішча выканання Іслачы. Альфред адбіў мяч, французаў змагаецца за мячом, але не. Так, а вось так, добра, французаў не даў магчымасці як след сустрэцца з мячом, і зноў мяч у Александра. Зараз потеря у Александра Французова. Да, згубіў ён мяч. А вось вы там, мабыць, вам не бачна, але, скажем так, Ковалевич з Іслачы прызямліўся на слізкім, скажем так, полі на пятую кропку. Батищев, вось, менавіта апорны паўабаронца, гэта Александр Батищев, 17 номер. Так, вышэй яго размяшчаюцца 72 номер, гэта Максим Будзько, и 30 номер гэта Вадим Пабудзе. И два нападающих, 27 номер Александр Французов и 29 номер Стивен Альфред. Як я уже вызначаў у першым тайме, могу паўтарыцца, что и команда Іслач гуляет докладно по такой же самой схеме.
гэта 3 цэнтральных абаронца, 3-5-2. Ну, шчыра кажучы, мне падабалася, што апошні свой матч Торпеда Белаз-2, якія ў сераду выйгралі на сваім полі, прабачце, Хвашчынскі направа, Ючыц не сустрэўся Ючыц з мячом, і дык вось мне спадабалася тое, што ў сераду, калі Торпеда Белаз-2 на сваім газоне выйграла у сваіх візаві з Мазырскай Славі 9-0, яны гулялі менавіта па такой же схеме ў 3 цэнтральных абаронцы, то есть гэта філасофія клуба. І першы склад, і другая каманда гуляе менавіта па адной той самай схеме. Это зразумела, каб гульцы прывыклі і гатовы былі уступіць. Так, Манаев, закид наверх на французов. Французов притягивал головой. Климович выбивая, упевненно мяч. Владимир Манаев не дал магчимости як след сустрэцца Ісач. І вось Михайлен выиграл эту борьбу, даволі так с 4-м номером Ісача, это Алалея. Ну, питання, да, от кого мяч йшов, але тут 18 номер Даябу увів мяч у гульню. А так, Ковалевич. Удар, Макар Масленников у ближнем углу забирая мяч у руки. Ну, не вельми моцный отбывся удар у такой же гульца Ислачи. Манаев. Не перший раз Макар Масленников после того пропущенного гола выратовывает команду, уже який запор сейф от него. Так. А вось Хвашчынскі і пас за гульнёй. Мяч трапіў у брамку Макара Масленнікова, хоць Макар Масленніков і, скажем так, дакрануўся да мяча, але становішча было па-за гульнёй. І Володя развёў рукі ў бок. Ну, мы нагадаем, што ў першым тайме такой же падобны эпізод адбыўся і ля брамкі Клімовіча, калі французаў забіў мяч, але было станоўча па-за гульнёй. 3-3, вельмі востры контрвыпад. Адварот, так, а вось тут уже дваім патрэбна дапамога. Кирилл Премудров з нашого боку. Так, Кирилл Премудров стає, а з боку Ислачи, гэта, як я уже назвав, Алалея, 4-й номер. Нам подсказывают супрацовники Ислачи, что можно Адеола его Адеола, да. называть. Да. Так, Ну, мабуть, будь простей вам. А тогда дякую вялікі. Але, скажем так, браў склад команды менавіта з телеграм-канала Ислачи, где там написано Алалея. Ну, это не самое складанае прозвище, якое я вымаўляў. Самое складанае, мабыць, гэта было, калі мы сустракаліся у 10-м годзе ў Лігі Еўропы з Філкером з Ісландіі. Вось там ісландскія прозвішча, гэта тая яшчэ дападоба. А потым яшчэ на жодзінскім стадыёне Торпеда гулялі маладзёжныя зборныя Беларусі і Ісландіі. Я таксама працаваў дыктарам, таксама зноў сустрэўся з гэтымі знакамітымі ісландцамі. Ось там абракадабра добрая. Ну, не ведаю, наколькі я сачыў за Ислачу, мабыць, гэта першы матч у выкананні Ислача, калі яны гуляюць, скажем так, ну, амаль цалкам увесь матч адным складам. Ось, а у жодзінца ўжо быў такі эпізод на турніры ў Брэсце супраць гродзенскага Нёмана, так, торпедаўцы гулялі, ну, адным складам. Большасць гульцоў правяло ўсе 90 хвілін, ну, там за невялічкім выключэннем, там адбылося 3 замены, больш такія тактычныя замены у самым заканчэнні матча. Ну, а тым часам у нас 9 хвілін прайшло, лік па-ранейшаму, 9 хвілін другого тайма прайшло, лік па-ранейшаму 1-0 на карысць Ислачы.
Хвашчынскі разганяе атаку сваёй каманды, але памыліўся свірэпа з пасам, і мяч заўтра будуць уводзіць жодзінцы, дакладней Матвей Михайрын. На паўжаную заўзятара, калі у вас есть некоторые пытания, мы открыты до этого. Сергей Владимирович, я думаю, откажет. Тому пишите в чате. Мы читаем, сочим. А калі не адкажу, то пакажу. Так. Чакаем і вашых падабаек вельмі чакаем. Нават мне у маім сталым узросце, безумоўна, прыемна, калі вы шлеце свае падабайкі. А вось магло быць небяспечна. Ілья Руцкі выбіваў мяч, то зрэзаўся, і Кірылу Прымудрову нічога не засталося, каб адправіць мяч за межы поля. Зноў кутавы злева выконваюць гульцы Іслачы. Гэта Кавалевіч. Добра, Макар Масленнікаў. Што яшчэ адзін кутавы ўжо з правага фланга, бо Макар Масленнікаў, ну, не скажу, што супер упэўнена, але упэўнена для свайго ўзросту. Пахвалю Макара. Ён згуляў, скажем, непростой для сябе сітуацыі, бо ішла барацьба на другім паверсе, некалькі гульцоў Іслачы, некалькі абаронцаў, і Макар Масленнікаў здолеў выправіць сітуацыю. Кутавы. На ближнюю Стивен, выбивай мяч. До речі, яшчэ я сказаў, што Яўген Чагавец не можа... Яўген Чагавец не можа сёння з-за хваробы прыняць удзел у матчы. Гэта яшчэ Михаил Ладуцька. І, да рэчы, Захар Баранок. Таксама сёння па медыцынскім паказчыкам не можа ўдзельнічаць у сённяшніх гульнях. І таму не ўбачым мы гэтага абаронца, які на месцы цэнтральнага правага абаронцы правёў увесь турнір у Брэсце. Бо ў двух матчах менавіта вось з Гроднай і ў фінале з Брэстам менавіта Захар Баранок складаў з Михайрыным і Прымудровым тройку цэнтральных абаронцаў. Так. Зноў пахвалім Макара. Выйшаў ён пераможцам з гэтай дуэлі, так. Ну, спадабаецца мне, Іслач таксама спрабуе прэсінгаваць. А вот Михайрын перехапіў мяч. Матвей, закид на Будько. Вадим Побудей. Не, пробачте, не, Петрович. Вось Вадим Побудей з другого боку. Так. Манаю отдає на Руцкого. Руцкий підключає Батищев. Батищев. Да Побудей. Побудей. Назад на Руцкого. Русский закид у... Закид на Стефана, да, Альфред. Разворачивает штрафной пляцовцы. И вось першы удар по брамцы Климовича. Это наносил Александр Французов. На жаль, удар оказался докладным, але прямо у руки голкиперу. Так, похвалим Климовича. Ну, правильное становище занял голкипер и забрал мяч у руки. Треба еще значить, как Стефан Альфред мячи, які на него закидывают, умеет сохранить. Заховывать, да. Заховать контроль команды. Его праца грудьми, я думаю, выкликает респект и от тренерского штаба, и у завзяторов. Можете еще забивать, потому что это самое главное, что есть у для форварда, так, забивать, безумоўна. Забитые мячи, голы, это безумоўна. Чым форвард славится, это своими голами. Будем спадзявацца, не шмат голов пакуль у міжсезонні ў жодзінцаў. Зразумела, гэта ўсё вельмі значныя змяненні, прабачце. Да, Макар Масленнікаў выйшаў і, скажем так, головой упэўнена згуляў за межамі штрафной пляцоўцы, улічваючы яго, скажем так, рост. Так, Перович, закид на французу по левому флангу. А вось самострел мог адбыцца, так.
Абаронца Іслачы выбіў мяч і кутавы з правага флангу будзе выконваць Ненад Перавіч. Бачым, што рыхтуецца замена. І замена, да, замена жодзінцаў. Гэта Бамба. Так, это у нас 14-я хвилина, значит, на 15-й хвилине, на 60-й хвилине уступить у гульню Бамба. Давайте поназираем за стандартом, а потом уже и замену отбудется. Перович. Макар Масников прямо в центре поля. У центра поля вышел Макар, упевнено. Згуляв бездокорно, зрозуміло, але ж серце, скажем так, хвалюецца вельмі за Макара, бо гэта апошні кропка, скажем, у нашай камандзе, гэта апошняя лінія абароны, гэта галкіпер. Ну, то саме зраблю невялічкі каламбур, крыху пацямнеў Александр Селява, які знаходіцца на кромцы поля. Я маю на увазе, што Бамба выходзіць з пад 8 нумарам, пад якім гуляў Селява. Што яшчэ прыемна, што сёння надвор'е нас радует. Учора трэніроўка праходзіла ва в'югу, холад, снег. Хваляваліся, да. Ючыц, не, мяч пакінуў межы поля і адварот. І вось замена. Замена у Іслычы, замена у жодзінцаў. У жодзінцаў заменяюць Александра Французова. Так, 60-я хвіліна, замест Французова ўваходзіць Бамба. Дзякую за гульню. Так, безумоўна, дзякую за гульню Александру. Галы прыйдуць, будзем спадзявацца вельмі хутка. Напрацаваў эпізод Альфред. Это вельмі цудоўна. А вось Бамба крыху пайшоў наперад. Небяспека, трыпт насупраць трох. Кавалевич супраць яго Бамба. Батішча выйграе барацьбу у візаві з Іслачы, але мяч недалёка не пакідае, далёка межы, скажем, нашай штрафной пляцоўцы. Вось цяпер абаронцы Іслачы аддаюць па свайму галкіперу Клімовічу. Ну што, нагадаю, 62-я хвіліна, лік па-ранейшаму 0-1. Тарпедаўцы прайграюць пакуль, на жаль, Іслачы з лікам 0-1. Адзіны пакуль мяч на рахунку, прабачце. І вось 18 нумар Іслачы, гэта быў Даябу, меў вельмі добрую магчымасць, але удар яго такі моцны не атрымаўся, а з тым ударам, які ў яго атрымаўся, справіўся лёгка Макар Масленікаў. Сёння это прозвішча часцей за ўсіх, мне здаецца, гучыць. Ну, безумоўна, ну, хацелася, каб меней, мабыць, каб менш небяспечных момантаў было наших. Гэта Будзько. Будзько ў штрафной. Закид на Ненада. І что? Отворот показывает арбитр, что? Отворот показывает арбитр. Вось. Ну, на жаль, я прагледзеў, хто выйшаў на замену у камандзе Іслачы, каго ён замяніў. Тут уж прабачце мяне. Но Іслач рыхтуе свою новую атаку. Батищу.
Бамба не сустрэўся мячом, тому што мяч пакінуў межы поля. Ну, я бачу, такія пэўныя перастаноўкі адбыліся ў складзе жодзінцаў, тактычныя перастаноўкі. Бамба не заняў месца французаў у атаке, Буцько выдвінуўся у атаку, ролю другога нападаючага ў гэтыя хвіліны ён выконвае, а Бамба склаў тройку цэнтральных паўабаронцаў з Бацішчевым, Пабудзеем. Нам завзятары Іслачі у часе подказывают, что замест Ючица вышел на поле вядомы для жодзінскіх завзятараў Пацко. Какой удар издали зараз? А вось гэта, да, моцны быў стрэл, так, это Деола біў, так, Пацко. Ну, я яго шукаю под 18-м нумаром, зразумела, так? А 18 нумар это він быў у Жодзіна, а вось бачыў яго так, скажем так, справа. Никита Пацко провел у нашей команде с 22-го года, коли не помиляюсь, летом до нас пришел и сышел у минулым сезоне, да? Так, не, минулый сезон ён уже гуляў у Іслачы. Сезон 25, 24 год, да, у яго. Адбіліся жодзінцы. Выиграл Никита с нами и промаху Кубки Беларуси, Так. Суперкубки, медали. Взял 23-го и 24-го года. Да помог команде в свой час. І респект Нікітосу. У цэнтры поля, скажем так, ляуць на бакавой лініі аут выкананні жодзінцаў. Гэта будзе рабіць Владимир Манаев. Макар сустрэнецца з мячом, ну, сустрэнецца з мячом у сваёй штрафной пляцоўцы. Михайрин злева. Перевод направо на Манаева. Бамба оставляя Руцкому. Руцкий у центр на... Добрая атака, до речі. А это уже Пабудзей з мячом опинився. На Перовича. Перовичу один дотик. Пропускаў мяч Буцько, але там далей уже былі толькі гульцы Іслача, якія справіліся з гэтым мячом. Владимир Манаев минулый сезон, скажем так, сезон 24 года он провел у Дублі, а ў 25 годзе ён гуляў у арендзе ў футбольным клубе «Ліда». Провел. Ось, но в гэтым годзе, так, скажем так, спрабуе застолбіць за собой месца ў «Торпеда Белаз». Так, ён стаў старэйшы, стаў больш вопытны. Будем спадзявацца, што ў яго гэта атрымаецца. Бо я назіраў за яго дзеяннямі ось у мінулую сераду, калі ён гуляў за «Торпеда Белаз-2, так я вам шчыра кажу, што дзеянні былі вельмі ўпэўненыя. Ну і цяпер яшчэ пакуль такіх сам не бачу я хібаў. Прабачце востры момант. Бамба першы стоїть з мячом. Так, Бамба. Опять мяч у гульцоў Іслача. Да, про лік пытаюсь. Лік по-ранейшаму 0-1 на карысць Іслача. 42-я хвіліна принесла поспех, а цяпер ідзе, скажем так, 23-я хвіліна другого тайма. Ну, часу яшчэ ёсць у жодзінцаў. Буцько з мячом. Сустрэўся, і там мяч ад Вадзіма Пабудзея, мабыць, на дальнім фланзе пакінуў міжполе. І вось бачу две замены. Одну замену дакладна вам скажу. У гульцоў Іслачы я бачу абодвух нападаючых здымае Дмітрий Камароўскі, Адеола і Хвашчынскі.
пакідаюць межы поля, но даволі я дваіх скажу вам. Наколькі я бачу, 8 нумар гэта добра знаёмы Шрамченко, ну, а вось, скажем так, 70 нумар недобра знаёмы для жодзінцаў гэта Будзько. Так, мабыць, ён. Меў двух нападаючых, і вось, ну, скажем так, 20 хвілін для абодвух новых тандэма нападаючых у Іслачы ёсць, каб... Да, думаю, нам заўзятары Іслачы ў чаце падкажуць. Ну, я спадзяюся, ну, мабыць, это Будзько. Так, жодзінцы, гэта наш Будзько, Максім Будзько. Добры пас на Руцкага, Руцкі! Прострел на штрафную, ну! Побудей сустрэўся з мячом, все там у штрафной. Побудей, навес у штрафную. Манаев. Не выиграл борьбу Володю Шрамченко. Это Ковалевич. На жаль, ничем не завершился потенциально небеспечный момент для Абрамки Климовича. Подказывают у чате корыстальник с ником Алексей Юшкевич, что вышел на поле 70-й Вашкевич. Вашкевич, точно, докладней, дякую. Дякую Ніку. Юшкевич, сапраўды, гэта Дмітрый Вашкевич, ось не Будзько. Дмітрый Вашкевич, які таксама гуляў за Жодзіна. Я бачу, што знаёмы твар, але здалёк, скажем так, ублізі яго не бачу, таму вялікі дзякую. Наши заўзятары скардзяцца ў чаце, што не можам пакуль што нічога ў атацы паказаць. Так, на жаль, пакуль, да, момантаў такіх, якіх, ну, скажем так, можна назваць сапраўды галявымі, пакуль няма. Што сказаць, так і ёсць. Мы бачым гэта на свае вочы, таму... Сергей Владимирович, вы на такія пытанні заўсёды адказваеце так. Не атрымалася, бо вас не было на полі. Да, безумоўна, гэта адна маіх, скажем так, ужо стаўшых барадатай шутак. Жартаў, можна. Жартаў маіх, так, сапраўды. Прабачце, небяспека. Владимир Манаев выбівае мяч недалёка. А вось тут уже парушэнне правил. Бамба парушае правілы ў барацьбе с Ковалевичем. Дык вось, сапраўды, не выпусцілі мяне на поле, знаходжуся я за шклом, вось на каментатарскім месцы, і таму зразумела, так, каб я выйшаў, я б забіў. Не ведаю, што ці мяч у брамку, ці нагу забіў бы, так, мышцу на назе, ці на руцэ, але, на жаль, мяне не хапіла, гэта дакладна. І так, паназіраем за гэтым стандартам, Ковалевич будзе выконваць яго. Ледь не ўсе гульцы Іслачы ў штрафной пляцоўцы нашай. Дарэчы, ведаеце, хто згуляў галавой жодзінцаў? Александр Батишчу. Ну, пошуткуем, самый-самый высокорослый гулец Жодзіна. Ну, а што датычыцца Дмітрия Вашкевича, сапраўды, трэба ўзгадаць, што, скажем, летні яго першы выхад на поле, на жаль, у складзе жодзінцаў Бабруйску завяршылася тым, што ён атрымаў травму. Батишчу закидывае наперад на Альфреда. Альфред выградзе барацьбу. Іслач адбіваецца. Ну, безумоўна, не хапае, так. Калі паназіраць, это ўжо, мабыць, другая гульня запар. Гэта і з Брэстам было бачна, што небяспекі было вельмі мала, галявых момантаў створана. Ну і цяпер мы бачым, што так, бліжэй да гола, ну, шчыра скажу. Так, Сергей Владимирович, нам тут в чате пишут заўзятары Іслачы. 70-й номер – это Богдан Цибров.
який прийшов у Іслич з московського локомотива. О, бачите? Вот. Ну, ми не володаємо, на жаль, ситуацією. На жаль, дякую, дякую вам. сябры з Ісличі, так. Это той же недавно подписанный молодый гулец российский, так, зрозуміло. Ну, пробачте. В сезоні вивчимо. Безумовно. Ой-ой, як небяспечна може бути. Небяспека могла бути. І ось Макар Масленников вийшов. Так, давайте поназираємо за нашим годинником. Итак, 15 хвилин зосталось, 75-я хвилина і лік по-ранейшому 0-1. 42-я хвилина принесла поспіх Іслича, Ючиц визначився, і по-ранейшому гэты момент застався адзіным галявым моментом. Были еще два незалічених голов у виконанні і торпеда, І Іслича, а ось не Надперович, не Будько. Закид на дальні Руцький, сустрянеться з м'ячом, сустрявся, але не у тим добрим становищем, яким знаходився спочатку. Незадоволений Руцький, що Так, плохо, Ілля що- Руцький, ну, стандарт будуть виконувати жодинці. Да, і так, слизько, скользко. Вельмі слізко, зрозуміло, тут можуть бути невеличкий штуршок з боку суперника, може привести до вельмі, ну, скажем, дрэнных наступстваў. І так, поназираем, Перович буде виконувати гэты стандарт. Уже летні усе жодинці у штрафной пляцоўцы все, за выключеннем, ну, скажем так, Ільї Руцкого. Добрый навес. Побудеє з м'ячом, вертає у штрафную пляцовку. Никак не могут нанести удар. Ніхто, Манаєв мог, скажем так, нанести його, не Шрамченко і Руцький. Макар Масленников далеко вийшов за межі своєї штрафної пляцовці і ось тепер тільки вернувся назад. Полоцкий Мануэль Нойер. Гульня тим часом протягується, і я ще раз нагадаю, що лік по-ранейшому 0-1. Програють жодинці, ну і ось то, скажімо так, а ось уже небезпека і стандарт у виконанні Іслича. 13 хвилин засталося до закінчення основного часу гэтага спаринга. Ось і по-ранейшому лік 0-1. Даябу буде виконувати кутові з правого фланга. Альфред вибив м'яч. Будько з ним зустрівся. Даябу знову навес у штрафную пляцовку. І ще один кутовий. Ну, доволі 80-й номер, скажем так, фактурний форвард. Тяжко супроти яго нашим оборонцам. Ну, коли я бачу ось тепер супроти яго Манаєв, іменно Володя Манаєв своїм ростом ён значно ніжей. Летний на голову. Даябу знов кутовий. Добрий кутовий. І Макар Масленников упевнено забирає м'яч у руки. Упевнено. На Михайлина. Матвей з м'ячом. Що буде робити? Переводить м'яч направо на Манаєва. Манаєв. Руцький пропонує свою кандидатуру. Манаєв на Батищева. Батищев на Бамбу. Батищев вертає м'яч у атаку. Знову відбувається Іслич. Перович. На Побудея на Батищева. Батищеву один дотик. І... Ай-яй-яй, ну, Бамба! Бамба! Що робиться в жодинці? І Будько, і Бамба мали добрі можливості. Климович був одиграним становищем, але яны не здолі оборонці. Перешкодили м'ячом. Манаєв не
Жодинцы зноў з мячом. Міхайрын направо на Руцкага. Ну, нешта падобна на фінальны штурм пачынаецца ў тарпедаўцаў. Паглядзім, як з гэтым. Лепшая магчымасць, здаецца, была зараз для того, каб уже... Да, безумоўна, я згодны цалкам. 11 хвілін засталося, лік по-ранейшаму 0-1. Манаев, закид на Стефана. Климович вышел, забирая мяч у руки. Ну, безумоўна, пауза у выкананні абаронцаў Іслачы. Нягледзячы на што гэта таварыская гульня, перамога самая сапраўдная. Таму, безумоўна, гульцам вельмі хочацца выйсці з футбольнага зона з перамогай. Шмат таких проникающих передач с обоих боков зараз проходит. Ну да, безумоўна, я згодны цалкам. Зразумела, ўжо, скажем так, падусталі каманды і на гэтым фізічным становішчы паглядзім, у каго больш засталося ў запасе і маральных, і фізічных сіл. Сітуацыя на табло, скажем так, дыктуе жодзінцам атакаваць, што яны і робяць. Бамба. Пас на Бучко. Бучко отыгрывает со Стефаном. Снова мяч у Бамбы. Пас... Добра хотел гулять не Нотперович после паса Батищева, але мяч, на жаль, оказался у Іслачы. Новую атаку спрабуюць пачаць тарпедаўцы. Батищев. Перович, знову Батищев. Хотел закинуть на Перовича, але оборонцы пролічили. Гэта вось Міхайрын. Сергей Владимирович, да. У вас есть силы для того, как провести трансляцию и другой гульни? Ну, безумоўна, скажем так, выпьем гарбаты и здолеем, мабыць. Да, холодно у памяшкання, адкуль мы ведем трансляцию, але ничего. И не такое проходили. Не такое проходили, тем больше подобайки, лайки наших заўзятараў, скажем, зробяць свою добрую справу, и мы працягнем нашу трансляцию и другого матча. Паглядзім на гульцоў, якія выйдуць на поле у другім матчы, бо, безумоўна, зразумела, хочацца прэзентаваць і новабранцаў. Альфред, Пабудзей, на одного... Перович! Ой-ой-ой-ой, вот, добрый, мабыць, самы небяспечны момант, але добра згуляў нагамі Клімович. А вывели партнеры Перовича на вельмі зручное становішча для того, каб здолець заставить Клімовича вынуть мяч с уласнай брамки. А вось уже атака Іслачы. Бамба выбіў, да, зноў Масленнікаў, так. Скажем так, не прыгожа, але эфектыўна адбіў мяч. Ну, вось. Мяч аддаюць Клімовичу назад. Так, давайте поназіраю. Так, 7 хвілін засталося. Гэта на маім гадзінніку 7 хвілін засталося асноўнага часу. 0-1. 7 хвілін до заканчэння, до 90 хвілін, то есть 83 хвіліна матча. Ну, цікава паназіраць далей, што прапануюць жодзінцы. Манаев. Контрвыпад Іслачы. Шрамченко, пас за гульнёй, можна не біць.
А ось гэта ўжо не Кавалевич, ну, я скажу, што у простым футболе, калі гуляюць аматары, у аматарскім футболе за гэта можа чалавек і атрымаць пашкоджанне значна большае. Страціў мяч зараз. Так, памыліўся Бацішчаў, просіць прабачэння. Ось летні з паловы поля, з цэнтра поля быў мяч закінуты за шыворот Макару, але мяч размінуўся з брамкай. І от Манаев закидывае на Стефана Альфреда. Альфред зноў. Добра згуляў, выйграў барацьбу. Змагаецца ён добра. Так, пас зноў Стефан. Рускі, справа. Шрамченко, Манаев выйграе барацьбу, тут Мудраў. Кирилл подключился до атаки, але гэта перехапілі мяч іслачцы. Шрамченко. Які магутны стрэл атрымаўся ў Шрамченкі, але міма. Добра для жодзінцаў і дрэнна для заўзятараў Іслачы. Бамба. Абышоў двоих, але на трэцім ён застапарыўся. Гульня на контратаках зараз. Так, да, такая гульня з памылкамі абедзвюмі і спробы. Ну, ось жодзінцы отобрали мяч, это Бацішчаў отобраў мяч. Чуть ледь не памыліліся самі. Далей. Зноў гляжу на секундамер. Так, маім 4 хвіліны засталося до заканчэння. То есть 86-я хвіліна, як я уже зафіксаваў, 86-я хвіліна матча, лік па-ранейшаму 0-1. Ну, ось апошнія хвіліны гульня стала больш цікавай, бо моманты пачалі ўзнікаць, ну, ёсць што ўжо спомніць. А вось гэта Будзько ў штрафной пляцоўцы. Прастрэл і Клімовіч нагой адбівае мяч і кутавы. Ненад Перавіч бяжыць. Менавіта ён меў самы добры момант, каб забіць гол, але не трымалася. Клімовіч стаў перашкодай для Ненада. І вось кутавы паназіраем справа. Адбіваюцца гульцы Іслачы. Бацішчаў зноў на Ненада. Ненад. Добры навес. Будзько. Ну уже. Ну, ай-яй-яй, добра згуляў Будзько, абыграў абаронцу, але зноў ёсць перашкоды. Бацішчаў. Навес у штрафную. Пабудзей. Ну, нешта падобна на атакуючы футбол. І Міхайрын біў знову абаронцу, мяч трапіў. І ўжо становішча па-за гульнёй. Наиграли мы на гол. На жаль, пакуль што не атрымоўваецца все ж таки его реализовать. Не атрымліваецца, безумоўна, на жаль, але ўжо больш цікавы. І нам значна больш цікавей весці гэты рэпартаж. І эмоцыі пачынаюць нашы рухацца ў бок лепшы. Ну, ось Клімовіч опять так чакае. Ну, глядзім, што паказала арбітр. Не ўбачыў, ну, па маім 88-я хвіліна. 2 хвіліны да заканчэння асноўнага часу. Прымудраў выйграе барацьбу. Руцкі таксама галавой першы. Клімовіч. Манаев тут згуляў галавой, перавышана ногой, але а вось тут уже Бацішчаў. Так. Ну, акрамя вось, ну, шчыра кажучы, што датычыцца дзеянняў у абароне, ну, скажу, што ледзь без памылак. Былі пэўныя такія пазіцыйныя памылкі, але так грубых памылак не было. Выбіваюць гульцы Іслачы мяч далёка на чужую палову поля. Міхайрын.
1 хвилина. До заканчэння 0-1 по-ранейшаму. Перавіч у цэнтр змяшчаецца. І не парушаюць правілы 3 супраць 2. Вельмі небяспечны момант. І не ўдалася 23-му нумару. Подстраховал Владимир Манаев. Да, Манаев адбіў мяч, так, безумоўна. І кутавы мяч, ну тут уже дакладна тарапіцца не будуць, бо зразумела ідзе ўжо, скажем так, можа і кампенсаваны час. У таварыскім матчы мы не бачым колькі дададзена хвілін. Мы бачым Ольга Блоцкая чакае, паглядзела на гадзіннік. Ну, мабыць, на гэтым будзе пасля гэтага стандарта прагучыць фінальны свісток, наколькі я разумею. Вось, будзем пакуль развітвацца на пэўны час і чакаць другога матча. Ну, што сказаць? Цікава. Не, дае гуляць яшчэ. Ольга, дык вось, што сказаць? Ну, колькі станоўчага, ну, столькі, можна сказаць, адмоўнага. З адмоўнага тое, што не здолелі распечатаць брамку Клімовіча жодзінцы. Ну, і моманты пачалі ўзнікаць у апошнія 15 хвілін. І вось фінальны свісток. Матч завяршыўся перамогай гульцоў Іслачы з лікам 1-0. Ну, а нас чакае яшчэ другі матч, так што будзем спадзявацца, што станоўчыя эмоцыі будуць і на Жодзінскай вуліцы. Спасибо. Приятно было.